Доброго ранку усім! Привітання, дівчинки і хлопчики! Усім салют! Віншує! Як? Ви не ведаєте, з чим ми вас віншуємо? Так сьогодні ж опошній день зими. Завтра до нас прийде календарная весна. Так треба ж доставати легке одіння, бо у зимовій курточці і шапочці ясно і горячо. Катю, ти що, сапраўды лічиш, що як тільки проб'є 12 годин... Бом-бом-бом-бом. Паўсюль, як у казцы, расцвітуць кветкі? Ну так, а что? А тое, што так хутка ўсё не здараецца, цяплець будзе паступова. І калі прыйдзе сапраўдная вясна з кветачкамі і матыламі? Толькі ў красавіку ці нават у маі. Ой, як доўга яшчэ чакаць. А ты што, збіраешся проста сядзець? Ну так. Ну, тады час сапраўды будзе вельмі доўга цягнуцца. А што яшчэ рабіць? Прыдумаць сабе цікавы занятак. Правильно! Тады не паспееш і вокам міргнуць, як прыйдзе цёплая вясна. Ух ты! Цікавыя заняткі я люблю. Ну дык што вы прапануеце сёння? Трэба падумаць. Сябры, калі у вас ёсць ідэі, як весела правесці сённяшні дзень, падказвайце. А можна грамчэй? Ого! Адна дзяўчынка гаворыць, што сёння ў многіх краінах свету пачынаюцца карнавалы. Так, сапраўды, і ў Германіі, і ў Швейцарыі. А самы прыгожы у Мексіцы. Просто неверагодна! Ну і весела там. Ола! Гэта ты што зараз сказала? Ола, прывітанне па-іспанску. Але ж мы гаворым пра Мексіку, а не пра Іспанію. Дык і там вітаюцца аднолькава. Тады давайте разом! Ола! А што самае галоўнае на карнавале? Костюмы! Так, і на мексіканскім абавязкова з маскамі. Клас, я ўжо ведаю, кім я буду. І я. І я таксама. Ну так хадзем рыхтавацца. Хадзем! А вы, сябры, пакуль мульцік паглядзіце. Ну ўсё, пабеглі хутчэй! Сёння ў апошні дзень зімы на другім баку зямлі у Мексіцы Пачынаецца самы вясёлы, Самы маляўнічы карнавал! І мы вырашылі да яго далучыцца! Ура! А зараз прадстаўленне вобразаў! Можна я першая? Я выбрала сабе мексіканскае імя Кансуэла. Цудоўна гучыць, правда? Так, Кансуэла непаўторная. Так, Кансуэла непаўторная, гэта я. Кансуэла, Кансуэла, ты як у моры каравелла. Чаго? Сам ты каравелла, Лесік! Мо! Гася, ты чаго, каравелла гэта не мо. А што? Так называюць у Мексіцы прыгожы карабель з ветразямі. А я подумала, что ты дразнишься. Ты не думаў? А ты, Вара, які вобраз выбрала? Ну, я не ведаю. Тады мы табе яго прыдумаем. Так, ты падобная на Барбарыту найпрыгажэйшую. Ух ты, дзякую, мне вельмі падабаецца. Ну а ты, Лесік, хто на мексіканскім карнавале? Я кабальера Алехандра. Клас, і чаго саромеешся? Скажы грамчэй, каб усе чулі. Я Алехандра Кабальера, тореадор я у сомбрера. Тореадор, смелей у бой, тореадор, тореадор. А я прочитала, что подчас мексиканского карнавалу призначают его королеву. И кто з нас, Вара, будет королевой? Я. Не, я. Я. Не, я. Не, я. Не, я. Я. Лесик. Ну, повинен же был я вас спыніць. У нас обедзве королевы. Правда, сябры? О, чуете, глядачи сходные. А
А яшчэ я прачытала, што караля таксама выбіраюць. Ну, тут у мяне канкурэнтаў няма. Сапраўды няма, бо выбіраюць на мексіканскім карнавале самага страшнага караля. Ну, Кася! Да гэта ў іх такі жартаўлівы конкурс, Лесік. Ты у нас дастойны самага высокага тытула. Так, я такі. Ой-ой-ой, толькі вельмі не задавайся. Давайте лепей мультик глядзець. А зараз будзем гуляць. Мы знайшлі ў часопісе рюкзачок гульню сімвалы краіны. У Беларусі, напрыклад, гэта бусел. І зубар, а яшчэ лён і васілёк, калі пра расліны гаварыць. Правільна, у гэтай гульні трэба адгадаць сімвал нейкай іншай краіны. Можна ці адразу назваць усё слова, ці адкрываць па адной літары. Усё зразумела. Усё, хто першы адгадвае? Вара, Я гатовая. вось слова для цябе. 1, 2, 3, 4, 5 літр. Так, гэта жывёла лічыцца сімвалам Китая. Калі ведаеш, можаш адразу адказваць. Калі не, адкрывай па адной літары. Зразумела. У мяне, вядома, ёсць ідэя, хто гэта. Праўда? А у мяне няма. І колькасць літар супадае. Але я ўсё ж праверу, буду літары адкрываць. Добра, называй. Ці ёсць у гэтым слове літара А? Ха, хітранькая. Іх адразу дзве. Другая і апошняя. Ух ты! Малайчына! Ну як, Вара, супадае з тваёй здагадкай? Супадае. Але трэба яшчэ праверыць. Лесік, а як наконт літары П? І яна ёсць у гэтым слове. Здорава, Варачка! Ты, відаць, сапраўды здагадалася. А я дагэтуль не. Адказвай ужо, так якая жывёла сімвал Китая? Мядзведзік, І панда. гэта правільны адказ. Ого! Сапраўды! Гэта сімпатычныя мядзведзікі ў Кітаі і жывуць. Таму яго сімвалам лічацца. Правильно! Ну а ты сама, Кася, готовая отгадать наступное слово? Гатовая! Але ці атрымаецца? Смялей, калі што, мы з гледачамі табе дапаможам. Правда? Дапаможаце? Тады я гатовая. Тады откажи нам, кто з'яўляецца сімвалам Францыі. Францыі? О, моньё, не ведаю. А колькі літар? 6. Ого! Нават болей, чым у Вары. Тады пачынай літары адкрываць. О, добра! Ці ёсць у гэтым слове літара А? А ва ўсіх словах звычайна ёсць, так? А ў гэтым яе няма. Як? Ні адной. Які складаны сімвал у Францыі. І зусім ён не складаны. Называй яшчэ літару. Сябры, падкажыце, якую? Думаеце? Добра, Лесік. Мы з гледачамі называем літару Е. І гэта правільна, іх нават дзве ў гэтым слове. Ура! Дзякуй, сябры, Е! Але я ўсё роўна не ведаю адказ. Кася, ну не сумуй. Давай, даручым гледачам адгадаць за сябе. О, правильно! Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі вы ўжо здагадаліся, што гэта за сімвал такі ў Францыі, З 6 літар і 2 Е пасярэдзіне, то пішыце мне, Касі. А я вам нават падказачку дам. Гэта птушка з прыгожым хвастом і чырвоным грабеньчыкам. Свае адказы малюнкі дасылайце мне па адрасах электронным Доброранок ТВ @gmail.com ці па паштовым 220 114 город Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма Доброранок. Мы вельмі будзем чакаць. Кася, а прыз будзе? Вядома, ад мяне і часопіса «Рюкзачок». А зараз мультфільм. Эх, трошки складаная, але цікавая у нас атрымалася раніца апошняга зімовага дня. Так, вельмі цікава. А наперадзе яшчэ і сам дзень. І ад нас залежыць, якім ён будзе, сумным ці вясёлым. Вядома, вясёлым, толькі трэба прыдумаць, чым заняцца.
Вось у школу сходзім, урокі зробім, а потым збяромся і прыдумаем. Дамовіліся. І ви, сябры, не сумуйце. Цудоўнага вам апошняга зімовага дня. Правядзіце яго радасна. Да пабачэння, сябры. А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! Бывайце!